5 мільярдаў рублёў у старых грошах ці 500 тысяч новымі сэканомілі за першыя паўгоддзі наватары магілёўскім валакном. У спецыялістаў прадпрыемства багата рацыяналізатарскіх прапаноў. Сёлета іх больш за 80, і многія ўжо ўкаранілі вытворчасць. З наватарствам хімікаў знаёміліся нашы корэспандэнты. Флагман хімічнай прамысловасці з савецкага часу славіўся сваімі наватарамі і рацыяналізатарамі. Многія вопытныя хімікі, як раней, так і зараз, лічаць сваім абавязкам укараняць новыя тэхнічныя рашэнні. Так званых прапаноў з эфектам за год набіраецца па некалькі дзясяткаў. Ёсць сярод наватараў і старажылы, і моладзь. Пералічыць усіх, канешне, складана, толькі калі прывесці прыклад. Цэх ДМТ-4 там... Сергей Володин. Нас старожил по рационализации Сергей Сергеевич Боровиков с цеха ДМТ-4. Сейчас новый заместитель начальника производства Тугатов Руслан. Молодежи есть кого учиться, и ну, мы это стараемся прививать. Одна из идей, якая приносит заводу экономию у 1,8 миллиарда рублей старыми грошима у год, ти 180 тысяч рублей новыми, належит Павлу Бондарову. Химволокно с 2013 года занимается вытворчестью биодизельного палива. Его необходимую складающую вырабляют тут. Австрийская технология и так передавая, але могилевским специалистам оказалось по силах ее удосконалить. Суть идеи заключалась в том, чтобы заместить свежий метанол, используемый для производства продукции, на регенерированный, который у нас имеется на предприятии. В первоначальном варианте предполагалось использовать до 10% регенерированного метанола по соотношению к свежему. На сегодняшний момент соотношение уже доведено до 80% регенерированного метанола. Вынік такой ідэі – зніжэнне сабекошту прадукцыі. Адсюль – канкурэнтная здольнасць і прадвыжэнне тавару. Сучаснае прадпрыемства павінна працаваць менавіта па такой схеме, упэўнены на магілёўскім валакно. І вялікая заслуга тут менавіта наватару. У гэтым годзе ўжо 75 іх задумак на прадпрыемстве пераўтварыліся ў жыццё і паспяхова укараніліся ў вытворчасць. Алесь Рыбалка, Віталь Вопсіў, Навіны рэгіён.